Хутчэй дзвіна паверне назад, чым каралеўская міласць убачыць уцёкі ліцвінаў. Так папярэджвалі шведскія генералы свайго караля напярэдадні бітвы з войскам Вялікага княства Літоўскага. Але Карл IX лічыў пагрозу несур'ёзнай і быў перакананы ў сваёй хуткай перамозе. Ці давядзецца шведскаму монарху шкадаваць пра тую сваю ўпэўненасць, павінна было вырашыцца ўжо вельмі хутка. А якраз Швецыя ў тыя часы, в 17 стагоддзі, выходзіла на ролю супердзяржавы ў Еўропе, ва ўсёй Еўропе. Пазней, канешне, шведскія пехацінцы грамілі любога ворага в любой частцы Еўропы. А тады яны ўжо пачыналі да гэтага ісці. Швецыя імкнулася да таго, каб ператварыць Балтыку ва ўнутранае мора Швецыі, заваяваць усё ўзбярэжжа. Яна фарміравалася армія шведская з вольных сялянаў. Там цікавая сістэма была фарміравання арміі перадавая, пра якую можна доўга гаварыць. Вельмі якаснай была шведская сталь. Халодная зброя шведская была вельмі якаснай. Але і Рэч Паспалітая якраз на рубяжы 16-17 стагоддзяў перажывала апошні свой уздым, у тым ліку вайсковай справе. Асабліва славілася наша цяжкая кавалерыя-гусарыя, якой не было роўных у Еўропе. Вядома, што будучы кароль і вялікі князь Жыгімонт Ваза нарадзіўся ў той час, калі сям'я ягонага бацькі, шведскага прынца Яна, была зняволеная. Такім чынам брат Яна імкнуўся пазбавіцца ад канкурэнтаў у барацьбе за ўладу. Таму маленькі Жыгімонт з'явіўся на свет пад аховай каралеўскіх жаўнераў. Хутка ўсё пераменіцца, і ўжо Ян зняволіць брата і зойме шведскі трон. І праз доўгія гады Жыгімонт, як і бацька, заўжды будзе прэтэндаваць на карону караля Швецыі, нават знаходзячыся ў Рэчы Паспалітай. Імкненне ўседзець на двух тронах прывядзе да таго, што адзін з іх, шведскі, Жыгімонт страціць, але не змірыцца і распачне сіламі Рэчы Паспалітай цяжкую і доўгую вайну са Швецыяй. І самай яркай яе старонкай стануць падзеі, што адбудуцца 27 верасня 1605 года пад мястэчкам Кіргольм, сучасны Сіласпілс, на тэрыторыі Латвіі. У той дзень у зацятай сечы сыйдуцца войскі вялікага гетмана літоўскага Яна Караля Хаткевіча і шведскага караля Карла IX. Нашае войска пад Кіргольмам складалася цалкам з ліцвінаў-беларусаў. Імі былі і ўсе камандзіры. Ян Пётра Сапега, Вінцэнт Война, Ян Кішка, Тамаш Дуброва, Марцін Гідровіц. Як давёў польскі даследнік Анджэй Рахуба, палякаў сярод удзельнікаў гэтай бітвы не было. На дапамогу нашаму войску Вялікага княства Літоўскага прыйшлі толькі 300 рыйтараў курлянскага герцага. Войска вялікага гетмана налічвала 4350 вояў, з іх 3310 конніцы. Даведаўшыся пра рух вялікага шведскага войска ў бок Рыгі, Ян Караль Хаткевіч скіроўваецца ў той жа бок, за 2 дні прайшоўшы каля 80 кіламетраў. Па тагачасных мерках гэта быў беспрэцэдэнтна хуткі марш для войска з пяхотай і артылерыяй. Вось чаму шведскі кароль, пачуўшы пра хуткі падыход вялікалітоўскіх сілаў, толькі пасмяяўся. Карл IX меў на той момант каля 7500 жаўнераў, у 2 разы болей, чым Хаткевіч. Да таго ж, нашае войска было стомлена хуткім пераходам, а значыць, было менш баяздольнае. Шведскі манарх нават спачатку вырашыў выставіць на бітву толькі частку сваіх сілаў. Але ваенныя дарадцы Карла, што добра ведалі моц ліцвінскіх гусараў, пераканалі яго падрыхтаваць да бою ўсё войска. Моц шведаў заключалася ў вялікай колькасці пехацінцаў і мушкецёраў.
Стаўка ж Яна Хаткевіча была на хуткасць сваіх конных гусараў. Яго задачай было план на бітву. Расстроіць шэрагі шведскай пехоты, аслабіць яе агнявую моц, выкарыстаць моц гусарыі, цяжкай кавалерыі Рэчы Паспалітай. План яго бліскуча ўдаўся. Па-першае, вельмі цяжка было ваяваць у той бітве па той прычыне, што шведы мелі больш чым трохкратную перавагу ў сілах. Нават кавалерыі шведскай, якая складалася з фінскіх райтараў, якія былі ўзброены пісталетамі і рапірамі. Яна была больш шматлікая, чым кавалерыя Хаткевіча, чым кавалерыя Рэчы Паспалітай. І вось план удаўся, таму што гетман змусіў шведаў першымі пайці ў наступ. А калі пяхота рухаецца, яна не можа так эфектыўна весці агонь, як у звартым шэрагу. Таксама удалося нейтралізаваць, збіць з поля бою фінскую эту кавалерыю і затакаваць шведскую пяхоту не ў лоб, а з флангаў і з тыла. Вось, ну, бліскуча, канешне, план, бліскучае выкананне. Калі Карл IX, упэўнены ў сваёй хуткай перамозе, убачыў няўдалую атаку і хуткія ўцёкі велікалітоўскіх гусараў, ён загадаў пачаць пераслед ворага. Як толькі шведская пяхота спусцілася з узвышша, уяўныя ўцёкі ліцвінаў вока імгненна спыніліся. Вершнікі з усёй эмоцыі уразаліся ў шыхты непаваротлівых мушкецёраў. І пачалася сеча. І першымі не вытрымалі шведскія ваяры. Яны кінуліся на ўцёкі, а наўздагон ім паляцела пагоня. Лёс бітвы быў прадвызначаны. Пераслед уцякаючага ворага працягваўся каля 10 кіламетраў, і большасць шведскай пяхоты назаўжды засталася ў ваколіцах Рыгі. Быў паранены і сам Карл IX. Страты ж гусараў Хаткевіча былі зусім нязначныя. 100 забітымі і некалькі сотняў параненых. Тыя самыя шведы былі згодныя, што это был нечуваны ў гісторыі разгром іх арміі, якая карысталася такім вялікім аўтарытэтам і заслужаным у Еўропе. Не апошнюю роль адыграла, натуральна, і моц духа нашых вояў. Пра гэта гаворыць такі эпізод, што перад бітвай Хаткевіч у прамове казаў, што вораг шматлікі, ворага нашмат больш, на што адзін з гусарый насмеліўся перабіць вялікага гетмана, сказаў: ворага лягчэй будзе лічыць па трупах, чым так лічыць яго перад бітвай. Весткі пра такую слаўную перамогу разляцеліся далёка за межы нашага гаспадарства. Яна Караля Хаткевіча віншаваў не толькі кароль і вялікі князь Жыгімонт Ваза, але нават папа рымскі Павел V даслаў вялікаму гетману адпаведны ліст. І хоць перамога гэтая не паклала канец вайне, яна стала яшчэ адной яркай старонкай нашай гісторыі. Гісторыі, якой мы можам ганарыцца.